нічога незвычайнага. Мусіць, дзядуля Дабрадзей пажартаваў з мяне. О, а чаму яны вісяць? Напэўна, ёсць нейкі сакрэт. Толькі які? Добрый вечер, сябры! Привітанне, Буслик! Прывітанне, Цёма, прывітанне, место. Так, Буслика, что ты так уважливо разглядаешь тут? Пустый слоик, ну ты даешь. Зусім ён не пусты. Не выдумляй! Мы усе бачым, што пусты. Правда, сябры? Чакай, чакай, Тёма, прыгледзься уважліва. Ну и что там? Бачыш, кропелькі вады. Правильно, Нестор, ты угадал. Як цікава. Нічога цікавага не бачу. Просто слоик помыли, і ён яшчэ не высох. Ага, просто. А чаму тут кропельки висять на стенках? А? Ну, не ведаю. А може ти їх приклеїв? Я не клею нічого. Уся справа у надзвичайнай уласцівасці вады. Якой? У сіле паверхневага нацяжэння. У такой маленькой кроплі ёсць сіла? О, яшчэ якая, а у цэлага вадаёма яна яшчэ болей. Вось вы, напрыклад, бачылі, што летам на паверхні возера сногуюць вадамеры. Ага, я бачу. Туды-сюды, як на коньках. Я бачу і заўсёды здзіўляўся, чаму яны не падаюць у ваду, а трымаюцца на паверхні. Я так не магу. І я спрабаваў. Тёма, ну ты даеш, ты так спрабаваў? О, каб так бегаць, трэба ці мець маленькую вагу, Як у вадамера. так, ці развіць такую хуткасць, як у пчалы. А вы так можете бегаць? Не, вось так. Мне дзядуля Дабрадзей казаў, што на зямлі няма нічога больш неверагоднага і важнага, чым вада. О, гэта праўда. А вось я гляджу на яе і не разумею, што ў ёй такога, ну акрамя той сілы, пра якую ты казаў. Так, звычайная вода у кожным доме такая ёсць. Слухайце, а сапраўды мала хто задумваецца, наколькі вада важная. А між іншым, без яе ніяк. Што ты маеш на ўвазе? Ну, па-першае, што без вады ні адна жывая істота жыць не можа. Без ежы, напрыклад, можна пражыць 1 месяц, а без вады усяго толькі некалькі дзён. Правда? Ой, ніколі пра гэта не думаў. І я! Ну, таму што у нас на Беларусі, на шчасце, вады шмат. А што, хіба ёсць месца, дзе вады не дастае? Я дома, нават я іх ведаю. У пустынях воды так мала, што жывёлам даводзіцца праходзіць сотні кіламетраў, каб знайсці яе. Правільна, Тёмачка. Вось дык ну. І раслін у такіх краінах мала. А тыя, што ёсць, навучыліся назапашваць ваду. Вось ты бачыў кактусы? Бачыў, я нават аднойчы пакалоўся аб адзін. О, асцярожней з кактусамі. А ты ведаеш, чаму ён такі калючы? Не. Бо ахоўвае ваду. Кактус яе спецыяльна збірае па кропельцы, як у мех. Каб ніхто да яго вазічкі не дабраўся, ён і нарасціў свае калючкі. Ой, не казачыся. Ну, добра, Буслік. А вы ведаеце, што вада можа быць як вадкай, так цвёрдай і як пара? Як гэта? Я ведаю, я падкажу Бусліку. Ну, давай, Тёма. Калі цёпла, з хмаркі ідзе што? Дожджик. Правильно. Гэта і ёсць вадкасць. А калі мароз, А ідзе снег. а рэчкі пакрываюцца чым? І льдом. Снег і лёд – гэта цвёрдая вада ёсць. Класна. А пара з'яўляецца, калі мы ваду грэем на пліце, так? Выдатна, Буслік. Вось вам яшчэ адзін цуд ад вады. Але на гэтым яны не заканчваюцца. Няўжо? Ну, так, вы ведаеце, што вада ўдзельнічае ў сусветным кругазвароце. Я ведаю. А я не. А як гэта? Зараз мы з Тёмам табе растлумачым і пачнем з дожджыка. Вось ён ідзе з хмаркі і на зямлі лужаны, так? Так. А калі дожджык скончыўся, вызірнула сонейка і ўсё хуценька высохла, куды знікае вада? Я не ведаю. Яна выпарваецца на сонейку. О, малайчына, Тёма. Добры адказ, але не поўны. Чаму? Адна частка і сапраўды паднімаецца ўгару і вяртаецца ў аблокі. А другая? А другая пранікае пад зямлю, ачышчаецца і збіраецца ў падземныя вадаёмы. А так, як я забыўся. А потым вода вбіваецца на паверхню у выглядзе крынічак і рачулак. А крынічкі і рачулкі куды бягуць? Збіраюцца ў вялікія рэкі, а
тыя цякуць, пакуль не дасягнуць мора. Вось, малайчына Цёма, а потым сонейка зноў свеціць, вада выпарваецца з мора і... Ператвараецца ў дождж. І зноў трапляю ў рэкі. Неверагодна! А я яшчэ сумняваўся, што вода незвычайная. Яна сапраўды цуд. Як добра, што ты, Буслік, гэта зразумеў. Ой, дзякую вам, сябры, за такі цікавы і пазнавальны урок. Ну, будзем спадзявацца, што і вы, нашы гледачы, цяпер будзеце адносіцца да вады з павагай. Берагчы яе, а не забруджваць. Бо без вады... І не туды, і не сюды. Ну, вось і добра. А зараз давайте глядзець мульцік. Ой, з задавальненнем. Глядзім, сябры. Эх, ну вось і ўсё на сёння, сябры. Час развітвацца. Шкода. А заўтра сустрэнемся і пагутарым пра нешта яшчэ цікавае. Абавязкова. Ай, тады добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Дабранач. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.